Як феміністка, хочу сказаць, што я да вядзьмарства стаўлюся вельмі прыхільна. Павукі вообще магія моцная, адназначна. Нам ад пачатку паказваюць Гарры Поттера, а потым нам паказваюць бітву экстрасэнсаў. Ты мяне пытаешься, ці добра паліць жанчын на вогнішчы? Я умею выражыць на картках Таро. Чорт з табакеркі. Зусім усё дрэнна, значыць, у гэтай рэлігіі яе трэба кэнселіць. Усіх вітаем, шановнае гаспадарства, з вами дзве кандзіцерскія рэчы беларускага падкастынгу. Я мармеладка беларускага падкастынгу Дар'я Гардзейчык. А я зефирка, альбо зефирка, которая стала маршмеллоу, потому что мы вещаем з Европы. Ирина Новик, ой, забыла. Сёння будзеце маёй маршмеллоу. А яшчэ голас спадарні маршмеллоу можна было чуць у падкасце «Гаворыць гродна». А спадарня мармеладка агучвае падкаст «Утульны горад». Ой, агучваю. Гучыць так, як быццам бы гэта нейкі замежны падкаст, а я тут яго пераагучваю. Не, падкаст наш, падкаст беларускі, ўсё з ім нармальна. А размаўляць мы сёння будзем пра паісціне інтэрнацыянальную справу, пра магію і ўсё, значыць, духоўнае, таямнічае і недатыкальнае. Да-да-да, ўсё такое, як вы любіце, да. Абсалютна. Давайте ад пачатку вызначымся, спадарня Ірына, з нашымі поглядамі на нематэрыяльнае. Скажыце, вы верыце ў Бога? Калі мне вельмі нехорошо, не сказаць херова, тады адназначна. Так, як бы, я, можа, не веру там у такого-то там дедушку, который сядзіць на аблоках і скидывае цукерачкі хорошым дзяўчынкам, Манну небесную. Але ў тое, што ёсць нешта вышэйшае за маё разуменне, я адназначна веру. А я раптам вядзьмарка-матэрыялістка, у тым сэнсе, што па маіх глыбокіх перакананнях усё гэтага вашага нематэрыяльнага не існуе. Значыць, адкуль узяўся сусвет, гэта вялікі выбух, адкуль узяліся людзі, гэта, чытайце Дарвіна, тэорыя эвалюцыі, ўсё астатняе. Але пры гэтым я умею выражыць на картках Таро, і увогуле яшчэ ведаю всякія разнастайныя магічныя практыкі і чытаю кніжкі па юнгіанскай псіхалогіі, якія заўсёды таксама на краю эзотэрыкі і чагосьці ходзяць. І мне гэта ўсё вельмі цікавае, мне вельмі падабаецца праз гэта спазнаваць, як людзі іншыя видзяць гэтую рэальнасць, і мне вельмі цікава ва ўсё гэта гуляцца. А я табе скажу, што я ж усю сваю маладосць чытала кніжкі па фізіцы, і я дакладна ведаю, што калі нешта адбываецца, што мы не можам патлумачыць, гэта фізіка, альбо хімія, альбо там нешта каля таго, і ну проста мы пакуль не можам патлумачыць. Таму вось я называю ўсё гэта там Богам, нематэрыяльным, як хочаш называй, але я дакладна ведаю, што гэта ўсё ок. Проста, ну мы яшчэ не дараслі. Просто мы яшчэ не выявілі формулку. А калі ў сацыяльных працэсах штосьці адбываецца, то гэта ўсё просто пакуль паліталогія ці сацыялогія ці гендернае даследаванне. Ва ўсім вінавата ваша мама. Абсалютна, дакладна. Аднак, наколькі, як вы думаеце, гэта пакаленчая рэч? Вось вашыя равеснікі, равесніцы, як яны ставяцца да ўсяго такога нематэрыяльна-духоўнага? Я думаю, што па-рознаму, і гэта вельмі моцна залежыць ад канкрэтнай жыццёвай сітуацыі. Бо вось маё пакаленне, яно у многім аказалася ў такія біфуркацыйныя кропкі эпахальныя, часовыя, там ламаўся Савецкі Саюз на нашых вачах, там яшчэ нешта адбывалася, все тыя дэвальвацыі, як это называецца, калі грошы абясцэньваюцца яшчэ як-небудзь прыгожымі словамі. Ну і як бы веры не было ні ў што, а жыць трэба было, то мы мусілі верыць у некую магію, бо трэба было ратаваць сябе. Дэвальвацыя, спадарня Ірына, гэта калі з валютай усё вельмі дрэнна. Тое, што вы кажаце, гэта інфляцыя называецца. Ну, дэвальвацыя, яно як бы так, гэта калі менавіта нацыянальная валюта. Зефіркам можна не ведаць такія штукі, і маршмеллоу тым больш. Ладно, дамовіліся. Галоўнае, каб вы ведалі, што Е раўно МЦ квадрат. Я не ведаю нават, што такое ТС, і гэта, напэўна, это ускарэнне... Ускарэнне свабоднага падзення, ё-маё. Ну так, а М – это масса. Масса. Ну все тады. А Е – гэта энергія. О, я щось не памятаю з курсу школьнай фізікі. Магія. На вашых вачах адбылася магія. Бог не зайшоў просто, каб даць гэтай дзіцяці трошкі мазгоў. Я думаю, што сярод майго пакалення, я сябе адношу да міленіялаў, вось людзей, якія вераць у штосьці недатыкальнае, усё менш і менш. Неяк мы вельмі матэрыялістычныя,
І такі, ведаеце, як быццам бы там мне не патрэбная гэтая гіпотэза, ўсё тлумачыцца і так. То бок мы можам сказаць, што то я там каталічка, а я там праваслаўная ці штосьці, але маючы на ўвазе просто, што нас у пэўным храме пахрысцілі, калі мы былі дзецьмі. І пры гэтым няма такіх ваінствуючых атэістаў, я прынамсі не ведаю з майго пакалення, такое адчуванне, што людзям гэта проста не цікава, і калі ты намагаешся нават завесці нейкую размову пра тое, што слухай, як ты там увогуле ставішся да рэлігіі, ну, у чалавека проста гэтага няма ў галаве. А як ты ставішся да падаткаабкладання ў Аўстрыі? Паняцця не маю, што там за Аўстрыя, што там за падаткаабкладанне. Вось нейкае такое стаўленне, пры гэтым шмат хто любіць параскладваць карткі Таро, паглядзець натальныя карткі, але гэта ўсё збольшага гульні. Насамрэч, ніхто да гэтага не ставіцца прям сур'ёзна, як я гэта бачу, і ніхто сапраўды не плануе сваё жыццё згодна з тым, што зоркі сказалі. Канешне, бываюць выключэнні, але вось гэтую сапраўдную існую веру ў нешта магічнае я бачу больш у вашым пакаленні. Прычым не столькі рэлігійнасць, колькі менавіта веру ў магічнае, таму што мне падаецца, у 90-е, калі адбылася гэтая свабода ўсяго, усе кінуліся хто куды, хто ў дзен-будзізм, хто пабеглі аднаўляць уніяцтва, хто што. І я вельмі заўважаю вось сярод гэтага пакалення 60-х, 70-х, што для іх гэта прям істотна. Яны любяць паспрачацца, што лепей для беларускага грамадства, ці пратэстантызм, ці адноўленая уніяцкая царква, а ці ёсць шанец у праваслаўі, ці там, дзякуючы патрыярху Кірылу, зусім усё дрэнна, значыць, у гэтай рэлігіі яе трэба кэнселіць. У нас няма такіх размоў. Ну, ведаеш, як бы людзі майго пакалення у вялікай большасці прыйшлі да вось гэтых пытанняў ужо ў сталым веку. Бо, напрыклад, мяне бабуля пахрысціла таемна ад мамы, мяне занеслі там дадому, нават не ў царкву, да бацюшкі, ён там что-то памахаў, это самае сказаў, і жывіце з Богам. Вось, а маме сказалі ўжо там праз нейкі пэўны час. То бок, і, ну, не было ў маім дзяцінстве там этого Бога, рэлігіі, царквы, ну, увогуле проста не было. Я ведала, што ёсць могілкі, там стаіць нейкі такі домік. Я памятаю, там адпявалі маю прабабулю, калі яна памерла зімой. І адзінае, што я помню, што там было жутка холодна, і мяне ў нейкім там захрышці каля абагревателя спіральнага жоўтага ставілі і казалі, толькі рукамі не чапай, бо апячэшся. Ну, вось это ўсё, што я ведала пра рэлігію ў сваім там дзяцінстве. Ужо ў такім свядомым дзяцінстве, ну, это Бога нет, у цэркві, там, дзе раней была царква, які-небудзь зернаток калхозны, альбо там што-небудзь яшчэ такое, альбо заброшкі, дзе можна палазіць, паскакаць адтуль. Ну, і вось всё. А загаварылі ж пра рэлігію, пра вот это вяртанне да чагосьці там уже калі мы былі дарослыя, і таму тых, каго торкнула, то торкнула всур'ёз. Каласальна і капітальна. Але і ўсякія магічныя практыкі пры гэтым, якія, ну, падавалася б штосьці з такой побытавай вясковай магіі, якія, ну, абсалютна натуральна жылі ў вёсцы. Это мы такое любім, калі нехта ідзе насустрач злы сказаць: соль табе ў вочы, і усміхацца так, каб ён не чуў, каб не зглазілі. Соль у вочы, а ведаеце працяг этой замовы? Ну, как это off the records. Добра. Таму што гэта замова, як бы мне ўвогуле падавалася, што гэта такая мая сямейная таямніца, гэта сапраўды вось з солю ў вочы, там ёсць яшчэ працяг, ён, дарэчы, даволі цэнзурна, проста я не буду агучваць, то мала ці што, ведаеце, магія. Вось, як бы, ну, мы ведзьмы ж не можам усё раскрываць, усе нашыя замовы, но гэта сапраўды штосьці такое побытавае, што калі там мы з бабуляй вярталіся з нейкага шпацыру, асабліва калі мы ў цэнтр Бераставіцы хадзілі, там шмат хто мяне бачыў, значыць, яна праводзіла такі рытуал з соллю, значыць, вось гэтае прамаўленне соль табе ў вочы і высыпанне солі за парог дома, гэта, ну, было нешта кшталту, як ручкі памыць. Вось мы вяртаемся з вуліцы, значыць, мы праводзім гэты рытуал, і мы ручкі мыем. І ў мяне ў галаве гэта ніяк не падзялялася да пэўнага моманту, як нешта, ну, сапраўды магічна, для мяне гэта была нармальная рэчаіснасць. Вось усе мы так рабілі. І вось усе гэтыя вясковыя практыкі, яны, ну, мусілі б, напэўна, з вёскай і памерці, але вашае пакаленне, яно ўсё гэта воскресіла. У мяне даволі шмат знаёмых вось якраз 70-х гадоў нараджэння, якія ў 90-х, 2000-х ездзілі проста па ўсёй Беларусі, гойсалі да нейкіх вось гэтых сталых жанчын. Так, кагосьці там адшоптвалі, кагосьці штосьці. Асабліва мяне забаўляла, што людзі, у якіх там няма значных праблемаў са здароўем, ці ў асабістым жыцці, ці штосьці, яны ўсё адно, значыць, тут ездзяць, і штосьці такое для сябе
можа не паможа, але і не пашкодзіць, што тут Так. незразумелага. Пры гэтым яны яшчэ паралельна з тым хадзілі ў касцёл І абавязкова. маглі яшчэ быць камуністамі. Сапраўды, вашае пакаленне ўсё гэта чамусьці падняла з недар. Чаму? Ну, я думаю, трошкі нават пакаленне нашых бацькоў. Бо вось яны то патрапілі пад каток, конечно, вельмі моцна. Мы былі маладымі, калі гэта ўсё пачалося. Вось 90-е, гэта мы там 20+, вот паміж 20 і 30, то бок, ну, в прынцыпе, у некае новае жыццё пераходзіш, ну, і вось яно такое. Яно як бы новае і новае. А ўжо, допустим, маёй маме, которой было там каля 40, там вось, то змяняць жыццё у ёй было як. І вось усе гэтыя вот чумакі, кашпіроўскія, яны прыйшлі нібыта на замену савецкай ідэалогіі. Бо вось было ўсё ясна, былі вызначаныя ўсе там пяцігодкі, перспектыўныя планы і ўсё астатняе. Тут у нас развіты сацыялізм з чалавеческім лицом, там у нас камунізм, вперед к победе сацыялістычнага труда, слава КПСС, все такое. А потым обана, і яно все павінна было быць заўсёды, і раптам разбурылася. І вось яны засталіся вообще без нічога. І ім трэба было нешта, што іх уратуе. І калі ну і як у сказцы, да, ну толькі на фею-волшебніцу, толькі на нейкіх такіх вось крёсных нейкіх там жнябёсаў была эта надзея. Таму нехта тады пашоў у царкву і вельмі моцна занурыўся ў рэлігію, а нехта пайшоў у ўсё астатняе. Ну і зноў жа это безальтэрнатыўнасць інфармацыі. Што было? Быў тэлевізор. Па тэлевізору быў Кашпіроўскі і Чумак. После телесеанса в Останкино 9-летнего сына пропали на руках 12 бородавок. Спасибо от Киселевых. На этом сегодняшний сеанс закончен. Я надеюсь, что я сумел облегчить ваши боли, страдания. Давайте расскажем, хто гэта былі такія ўвогуле. Ну, як бы у чалавек майго веку павінен сказаць: ты не знаешь, кто такие Кашпіроўскі і Чумак? Про что с тобой? Вообще, что-нибудь такое. Слухай, ну насамрэч ніхто не ведае, бо гэта было як чорт з табакеркі. Выскачыў нейкі чалавек і сказаў, што зараз я тут вас всех вылечу, наведу парадак у вашай галаве, просто таму, што вы пастаўце шклянку вады перад экранам, пастаўце шклянку вады перад экранам. Вось, і я тут гэтыя магічныя пасы буду рабіць, вот, і выраўняю вот это самае энергетычнае маё ўздзеянне праз тэлевізар, у гэтую вада счытае і запіша, а вы потом гэту ваду будете сёрбаць і навядзеце, і уже ну, будете просто вот лялечкі, зорачкі, здаровыя, красивыя, поўныя энергіі і вообще. Спадарні Рынова, маю ваду зарадзілі. Фін да здаровіка, да. За вас. І за спецназ. Сорі, пробачте, это все смешалось в доме Облонских. Бывает такое. Вось. А Чумак, ён таксама нешта там поле, какие-то эти энергетические там эти линии. Ён хіба нават ці не з журналістаў. Что-то вот такое вот как-то. Соромно, так, за коллегу? Ну, с журналистами всякое бывает. Я не могу пообещать, что он журналист, але ну как-то вот его занесло абсолютно незразумело. Ну, Кашпіроўскі-то назывался доктор Кашпіроўскі, хотя и ведаете, есть его диплом. А Чумак как-то такое очень интеллигентное что-то, вот такое, очень вот такое какое-то советски правильное, и раптом он стал вот это всех как-то лечить туда. Вот. И, ну, это было, вот надо было за что-то ухапиться, и люди хапались. Я реально бачила, как люди, я на власные вочы бачила. И мама мне рассказывала, я была студенткой, альбо уже выпускницей, то я приезжала уже у гости вот до мамы, и она сказала: ты знаешь, там это ж, я вот тут сижу, гляжу на этого Кашпіроўскага, и мне раптом захотелось устать, вытянуть руки, зробить там 3 приседания. Я такая думаю, фига себе тращит, Эвана, как вас, да? Ну, мама реально вменяемый нормальный человек, разумный, там, адукованный, и она мне такое рассказывала, ну, як бы, я ківа, да, і ну, так само там нічтоже сумняша, все як потрібно, да. І вона каже: вот эта вода заражена стоїть, і що свіже, що можна пити, тут все, що заховалося. Ну, как бы, ну, было такое. Ну, гэта такая некая, ну, ратаванне некае ў гэтым людзі бачылі. Ну, а чым гэта, па сутнасці, адрозніваецца ад таго, што мы пасвінцілі кулічы на Пасху? Ну, вас жа гэта называлася пасвінціць, правда?
Зарядить. Это называлось зарядить, да. Ну, эффект плацебо никто не отменял. До речі, 30% по статистиці эффект плацебо спрацоўвае. Так что, ну, як это там, або не кралі. Вот яны, я спадзяюся, што яны не кралі, і 30% дзякуючы этим іх магіям выжылі. Чым бы дзеці не цешыліся, што называецца. Я памятаю, у маім дзяцінстве з'явіліся такія калямістычныя шоу, як то «Бітва экстрасэнсаў» на тэлеканале ТНТ. І мы гэта ўсё глядзелі, мы былі малыя, і мы з гэтага збольшага верылі, нават не сказаць, што мы ў гэта верылі, мы ва ўсё гэта зноў жа больш гуляліся, таму што нам ад пачатку паказваюць Гары Потара, а потым нам паказваюць бітву экстрасэнсаў. І бітва экстрасэнсаў, яна як бы пра запраўду, але яно настолькі моцна падобна на Гары Потара, што ты ўжо не вельмі разумееш, ці існуе тая магія ці не, і гэта для цябе зноў жа нейкая такая гульня. І там яны таксама ўсё гэта падвозілі пад нейкую навукова-абразную базу, кшталту вось у нас тут сядзяць скептыкі-назіральнікі, якія не проста так, якія, значыць, з навуковым падыходам, і яны штосьці там спрабуюць, і, канешне, гэтыя скептыкі-назіральнікі заўсёды былі вельмі ўражаныя, як так гэтая шаманка з Бураты тут прачытала проста вось усё нашу ауру счытала і знайшла чалавека ў багажніку. А, дарэчы, гэту бітву экстрасэнсаў, яе глядзець-то было даволі небяспечна для дзіцячага арганізму, я просто ўспамінаю сябе, таму што іх звычайна як? У іх першае іспытанне было, ну, нешта кшталту, знайдзі чалавека ў багажніку, ці вось перад табой спіной сядзіць вядомая асоба, скажы, што гэта за асоба, вось такое. А потым у іх былі нейкія такія конкурсы кшталту 15 год таму. Даша Гардзейчык выйшла з хаты і не вярнулася. З гэтых часоў яе бацькі не ведаюць, дзе яе чэрці носяць. Яны згубілі ўсю надзею, і вось апошняе іхняе проста ўратаванне — гэта нашы экстрасэнсы, якія зараз паспрабуюць чытаць поле Дашы. І, значыць, праходзіць зноў жа гэтая бурацкая шаманка і пачынае: бачу, дзевачка такая, вось як так робіць, О, яна з сякерай была ў той дзень, усё, бурацкая шаманка ўсё сказала. Ой, ну, нек битву экстрасенсаў я как-то так пропустила по темноте своей некультурной, но потым было так, моя дочка старэйшая, ужо яна была, ну, дарослым таким даволі чалавекам, студэнткай. Яна приехала до хаты, вот такая вот эта ностальгия, там еще вот это, вот мама печет пирожки, Новый год, салат оливье тазиками, ну все вот это. И она такая кажа: мама, а давай мы поглядим битву экстрасенсов. А я ж, мне же это, с детенком, с любимым, которого бачишь 2 раза на год, конечно. И мы с ёй на канапу, тазик оливье, и весь сезон, идти не один с битвой экстрасенсов. Очень я была уражена. Прекрасное видовище, просто супер. Надо подумать, пошукать у себе какие-то магичные здольности. У меня есть магичные здольности, я умею. Когда мои дети что-нибудь губляли, я им сказала: дети, зараз будет магия, смотрите. Я сейчас у вас облюся у тое, что вы сгубили. Я такая ходила по покою и сказала: я брудная шкарпетка. Менавіта я, гэта тая шкарпетка, которая сгубілася. И я такая ходила, робила пасы, и праз там секунду казала: вот она шкарпетка, бо падобнае притягивается до подобного, и я такая чараўніца, трымайце и больше не губляйте. Спадарыня Ірына, скажите правду, вы просто крали у дзяцей шкарпетки, каб потым эффектна іх знайсці, правда? У меня просто этот навык зазирать во все куты, которые дети не хотят зазирать. Ага, и вы достаете эту шкарпетку, все, Добби вольный эльф, давай отсюда. Да, кшталту таго. Не, ну, насамрэч, я ставілася, напрыклад, да бітвы экстрасэнсаў заўсёды як да такога шоу, як да такога просто, ну, вось містычны серыял. Ладно, што там людзі быццам бы са сваімі сапраўднымі імёнамі, ну, гэта такое фэнтэзі. А хаця некаторыя мае аднакласнікі і аднакласніцы, ну, дзеці, што хацеце, яны такія: праўда, я думаю, у гэтай цёці сапраўды ёсць здольнасці, я думаю, сапраўды штосьці такое ёсць. У нас былі дыскусіі, канешне, не на жыццё, а на смерць, на гэтыя усе тэмы. Але наступнае пакаленне, вось тыя самыя зумеры у тиктоках і зумеркі, яны, мне падаецца, больш схільныя да ўсяго гэтага магічнага, містычнага, проста па маіх назіраннях. Я больш у іх чытаю штосьці пра тое, што вось там моя натальная картка, я тут зрабіла расклад, я зрабіла медытацыю, я потым, значыць, зрабіла расклад таро, я там забаўляюся з гэтымі карткамі, і я разумею, што гэта больш у іх не пра магію, не пра
нейкую спробу ўздзейнічаць на навакольны свет праз магічныя свае здольнасці, а пра тое, што яны так вывучаюць сябе, даследуюць сябе, і ў іх гэта ўсё заўсёды змяшана з псіхалогіяй. Вось гэта псіхолог-таролог, калі ў шапцы інстаграма напісана адначасова, мне гэта заўсёды весела, але я проста размаўляю, адкуль ногі растуць. Гэта ў першую чаргу спроба пазнаць сябе, а ніяк у там пакаленні X спроба паўздзейнічаць на гэтую рэчаіснасць хутней. Ну, я думаю, што ёсць не толькі спроба пазнаць сябе, і заўсёды была, і кшталту там прываражыць, пагадаць на каханага, там на якое-небудзь што-небудзь такое. Ну, мне здаецца, ўсе дзяўчынкі ў гэта гулялі, ну, ці прынамсі многія, вось. І там всякія забабоны былі. Вось, а пра спосабы лячэння магічныя, то нават зараз я глядзі пакажу табе, бачыш, у мяне ёсць такая нітачка на пальцах. Ой, бачыш? клас, Вось, чырвоная васьмёрачкай нітачка. так завязана. Гэта я была ў Беластоку, ехала сюды праз такія доўгія шляхі, і ў мяне на воку выскачыў ячмень. І мала таго, што мяне все показалі фігі, хто мяне састроіў, дык яшчэ вот адна кальжаначка сказала спакойна, фігі это детский лепят, надо ўзяць чырвоную нітку і вось такой вот васьмёрачкай на 3 вузельчыкі завязаць, і тады ячмень пройдзе. Вот я спецыяльна эту нітачку захавала, табе паказваю. Містыка працуе, вось вока бачыць, всё в парадку. Будзем жыць далей. Ну гэта ж з катэгорыі, калі насмарк не лічыць, то ён пройдзе праз 7 дзён, а калі лічыць, то праз тыдзень. Ну, бач, я з нітачкай вот вылечылася. Праўда, што? Ну вось гэтая побытавая магія, там чырвоную нітачку, нейкі амулецік, гэта ж такое інтэрнацыянальнае міжпакаленчае. Ну, так, напэўна. Ну, я думаю, што оно такое незабівальнае. Ну, у мяне все ж такі ёсць адчуванне, што зумеркі і зумеры гэта яны больш не праваражыць кагосьці, таму што, ну, праваражыць кагосьці, гэта ў іх жа там актыўная згода і ўсё астатняе. Гэта ж, ну, чалавек не даваў актыўную згоду, каб яго праваражвалі, так? Таму менавіта мне падаецца гэта праз самапазнанне. Дарэчы, я таго чалавека праварожвала ў сваім жыцці. І гэта спрацавала, але праз год мяне чорт дзёрнуў зрабіць адліўку з воска. Вось, а Ты калі умееш такое я ўмею рабіць? такое Хто цябе рабіць? навучыў? Інтэрнет. Вось, і калі ты робіш адліўку, значыць, ты з чалавека здымаеш усе магічныя напластаванні, якія на яго напластаваліся, і ўсё, прайшла любоў, завялі памідоры. Чамусьці ў мяне хапіла мазгоў зрабіць адліўку, а занава прыварот зрабіць не хапіла. Ну, так бывае. Ну, я таксама трошечки такая вот эта ведьмарка, я раблю лялек. Такія лялькі-скруткі там всялякія. І кажу, што вот, вы калі зробіце лялечку-званочак, то прыйдуць добрыя навіны, а калі ў падарожжа, то трэба лялечку-падарожніцу і кавалачак хлеба ёй пакласці. Ну, і всякую вот такую вот ересь несу. А я памятаю, мы з вамі яшчэ павукоў плялі. Павукі вообще магія моцная, адназначна. Павукі наше всё. А мы Очищение так думали. пространства. И я нават спальваць павука збіраюся, таксама сделаем видосик. Так, я спадзяюся, вы не Андрэя павука збіраецеся спальваць. Спокойно. Его очень любят мои глядачи, я не могу им ахвяраваць. Конечно. І тым больш, што такі у агні не гарыць, я думаю, і Да, ў вадзе і не не тоне. тоне, да. Абсалютна. Іншыя рэчывы не то, гаспадарыня Ірына. Навошта вы так пра спадара Андрэя павука? Простите, Андрей, прости. Искренне, честно. Я сделаю отливку воском. Это я зраблю. Да. Окей. Я замоўлю у Дашы адліўку воском. Між Всё будзе іншым, хорошо. наконт воска. Воск трэба браць у спецыяльных вядзьмарскіх крамах, або можна браць царкоўныя свечкі, таму што вось сучасныя свечкі, яны з большасці парафінавыя. То бок сучасныя царкоўныя свечкі купляюць у ведьмарскіх крамах. Ой. У некаторай ступені так. О, боже. Магія. Но хутчэй гэтыя вядзьмаркі проста купляюць царкоўныя свечкі оптам і перапрадаюць у розніцу. Купляюць гуртом, перапрадаюць у раздроб. Ну, наконт царквы і вядзьмарак. Я яшчэ як феміністка хочу сказаць, што я да вядзьмарства стаўлюся вельмі прыхільна, таму што пэўны час гэта быў такі элемент эмпауэрмента для жанчын, таму што калі ўсе пасады займаюць мужчыны і мужчыны кіруюць усім у грамадстве, табе трэба вось хоць неяк уплываць на гэтае жыццё, і ты пачынаеш уплываць праз усякія магічныя практыкі. Але жанчынамі гэтага не далі спакойна парабіць, з'явілася інквізіцыя, якая жанчын паліла на вогнішчах менавіта за тое, што яны пасягнулі, значыць, на нашу манаполію, на ўсё нематэрыяльнае.
Ці добра Жахі гэта? проста. Што пытанне добра гэта? То бок ты мяне пытаешся, ці добра паліць жанчын на вогнішчы? Не, Даша, гэта не добра. Нет, ні ў якім разе. Адназначна. Карацей, мы як феміністкі кажам вядзьмарству так, а святой інквізіцыі не. Далучаемся. Галасую, как это, камсамольцы галасуюць стой. Камсамольцы галасуюць за вядзьмарак. На гэтым файным моманце, я думаю, трэба скончыць нашу размову і перадаць слова эксперце, якая нам патлумачыць штосьці пра містыку і рэлігію сярод пакаленняў. Не штосьці пра містыку, пра тое, што магія існуе. Пожалуйста, і Гаррі Поттер. І ліст Хогвартса з спадарыні Ірыне ўсё ж такі прыляціць, там проста сава задрымала на галінцы. Мы паўгадзіны абмяркоўвалі Кашпіроўскага, бітву экстрасэнсаў, тое, як сталыя жанчыны ходзяць у царкву, хаця раней былі камсамолкамі, актывісткамі і гэтак далей. І ведаеш, я думаю, што ты як гісторык, як астролаг можаш трохі нам пракаментаваць. То скажы, калі ласка, чым могуць быць выкліканы такія цікавасці да паранармальнага у людзей, і ці гэта пакаленчае пытанне, ці ўсё-такі больш узроставае, як ты мяркуеш? Ну, адносна рэлігіі, тут, канешне, можна сказаць, што ў чымсьці можа і быць і пакаленчаскі момант, што пакаленне как бы з узростам людзі ўсе пачынаюць схіляцца там далей рэлігіі, але можа быць і далёка не ўсе. І рэлігіі, яны ўсе ў асноўным эксплуатуюць страх смерці і карыстаюцца гэтым, маніпулююць, і многія не бачаць як бы іншага, толькі хадзіць там у храм. Але тут таксама пэўная інфантыльнасць, бо мы как бы ўсё ускладаем на Бога, што ён всё вырашыць, што ён нас узнагародзіць за нешта добрае, пакарае за нешта дрэннае. Там мы сходзім на споведь, і ўсё адразу нам даруецца. Насамрэч гэта так не працуе, это абсалютна как бы іншыя рэчы. Я сама па сабе абсалютна не рэлігійная, я даўно адышла, таму што я не бачу для сябе ў гэтым нейкіх практычных рэчаў, якія бы мне дапамагалі па жыццю, таму што я карыстаюся іншымі інструментамі. Ну і акрамя таго, рэлігія на сённяшні дзень можна пабачыць, што яна вельмі моцна дэградуе, і эта дэградацыя, яна ідзе сярод духавенства, што зноў жа не прываблівае да яе. На захадзе значна меншая колькасць людзей стала хадзіць у храмы. Гэта ідзе такая вот тэндэнцыя паўсюль. Ну і калі ўжо казаць адносна духавенства, то са старажытнасці яно больш было схільна якраз да астралогіі, магіі, акультызму. Можаце зайсці на сайт бібліятэкі Ватыкана і пабачыць, якія там захоўваюцца манускрыпты. Ну і таксама папы рымскія звярталіся да астролагаў, да і самі практыкавалі. Аднак куды чалавеку пайсці, ці да рэлігіі, ці да іншых нейкіх інструментаў звярнуцца, это асабістая яго рэч. І ў першую чаргу трэба глядзець, на што адгукаецца сэрца і што больш прываблівае, і што больш цікава. Таму што тут у кожнага павінна быць свая нейкая думка на гэты конт і свае нейкія рэчы, якія дапамагаюць па жыццю. Таму што хадзіць туды, куды ўходзяць усе, гэта не вырашэнне пытання. Трэба звяртаць увагу ў першую чаргу на сябе. Як развіваць крытычнае мысленне сёння, калі людзі жывуць у эпоху відэа пастаяннага, проста вельмі магутнага такога ўплыву з экранаў, з усіх проста нейкіх мільгацення інфармацыі, карцінак, мемаў, тіктокаў, інстаграмаў, усяго вось гэтага. Як вызначыць у гэтым усім потоку чырвоныя сцяжкі, которые павінны так включыць нейкі сігнал у цябе ў галаве, што стоп, тут ужо табой маніпулююць, тут ужо пачынаецца нейкі Кашпіроўскі 21-га стагоддзя, і мне трэба ўжо неяк трошкі скочыць у бок, каб не патрапіць пад гэтыя струмені памыляў, што льюцца аднекуль. Як быць насцярожаным, як не патрапіць у пастку? Па-першае, калі ідзе вельмі шмат інфармацыі праз відэо,
І гэта трэба спыняць, не трэба праглядаць вельмі шмат відэо, таму што гэта наш мозг прывучае пра атрыманне інфармацыі менавіта такім шляхам. У гэтым плане варта чытаць кніжкі, аналізаваць кніжкі і таксама глядзець, што за спецыяліст, ад якога вы атрымліваеце эту інфармацыю. Чым больш чалавека ў інтэрнэце, тым менш яго ў рэальным жыцці, значыць, няма часу на іншае. А калі чалавек сапраўды займаецца сваёй справай, то увогуле у інтэрнэце ён будзе мінімальны, таму што ёсць яшчэ іншыя рэчы. Ну і таксама ёсць і такой момант, што не ўсе спецыялісты нават прадстаўлены ў інтэрнэце, таму што да іх вы можаце патрапіць толькі выключна па рэкамендацыі. Але тым не менш, калі вы вырашаеце здабываць інфармацыю праз інтэрнэт, то яе ў першую чаргу трэба аналізаваць і крытычна ўспрымаць, не браць усё на веру і праглядаць, што стаіць за спецыялістам, якія, напрыклад, публікацыі, дасягненні ў гэтай сферы. На гэта вельмі важна звяртаць увагу. Таксама не трэба браць ўсё на веру, паглядзеў і адразу прымяраць на сябе, бегаць усё это рабіць, што таксама будзе моцна шкодзіць псіхіке чалавека. І на это трэба звяртаць увагу. Таксама любую інфармацыю трэба пераправяраць, супрацьпастаўляць яе з іншай інфармацыяй і яшчэ праглядаць з іншых крыніц. І тады можна глядзець, аналізаваць. А, канешне, можна так усё взяць на веру і сябе пасля моцна і моцна пашкодзіць. Наташа, калі вось хочацца паверыць зоркам, і трэба чытаць гараскоп дзе? У газеце? На паперы? У інтэрнэце? У інстаграме? Глядзець таролагаў ці яшчэ што-небудзь? Як ты тут параіш? Ці гэта таксама нешта падобнае на бітву экстрасэнсаў і гэта ўсё падман? Калі мы кажам пра астралогію, то з ёй сітуацыя кардынальна другая. Астрологаў са старажытнасці яшчэ і называлі матэматыкамі, таму што сапраўды астралогія патрабавала аналітыкі, дакладных ведаў, пралічваць сам гараскоп і іншыя рэчы. Сапраўды спатрабаваўся вельмі такой аналітычны розум. У сярэднявеччы астралогію вывучалі 4 гады. І магу сказаць па сабе, што таксама для навучання нармальнага прафесійных заняткаў астралогіі гэта 4 гады і не менш, а пасля ты зноў усё роўна ўсё жыццё вучышся, таму што жыццё табе падкідвае кожны раз розныя пытанні. І гараскоп наш — гэта, па сутнасці, наша дарожная карта, у якой закладзена практычна ўсё. І наша знешнасць, і бацькі, і род, і якія будуць дзеці, і якія будуць адносіны і гэтак далей. Аднак зноў жа залежыць ад чалавека, як гэты патэнцыял будзе выкарыстаны, таму што ў гараскопе ёсць і аспекты добрыя, і аспекты канфліктныя, і можна на добрых аспектах страціць свае магчымасці, а можна і на аспектах канфліктных вельмі шмат што атрымаць ад гэтага жыцця. Таму з астралогіяй сітуацыя кардынальна другая, і яна сапраўды патрабуе ведаў. Што ты можаш параіць нам усім, каб не стаць аб'ектам маніпуляцыі, каб не паддацца на гэтыя нейкія танныя альбо стэрэатыпныя спробы замяніць нам мазгі на нешта вельмі простае? Ці ёсць такія парады, такія рэкамендацыі ад гісторыка і ад астролага? У першую чаргу трэба сказаць, што самае важнае для нас вымярэнне — гэта мы самі. І мы падыходзім да ўсіх момантаў менавіта праз сябе і праз сваю прызму. Нам дадзены вельмі добрыя, вельмі файныя інструменты, як наш мозг, інтуіцыя, нашы эмоцыі, нашы пачуцці. І ўсё гэта важна ўмець слухаць і важна ўмець спалучаць і аналізаваць. І калі, напрыклад, мы схільныя да нейкіх паранармальных рэчаў, то таксама пра гэта важна з кімсьці і паразмаўляць, таму што з гэтых рэчаў выклікаюць яны і непаразуменне, але вельмі добра, калі ёсць паплечнікі, калі ёсць асяроддзе, з якім
мы можам пра гэта казаць. Ну і таксама, калі, напрыклад, мы маем схільнасць да такіх вельмі розных момантаў, так прывяду прыклад, што ёсць людзі, якія, напрыклад, умеюць лекаваць рукамі, то таксама і ў гэтым накірунку толькі гэтая здольнасць, і гэта мала, трэба ўмець пра яе прааналізаваць, як лепш зрабіць, як лепш лічыць і гэтак далей. Таму спалучэнне розных інструментаў, розных нашых навыкаў яны дае максімальную для нас выгоду. І разам гэта дае добрыя вынікі. Канешне, гэта працуе, калі мы дбаем пра сваё развіццё і калі мы чытаем, аналізуем, і для нас гэта ідзе вельмі істотным плюсам. І таксама, калі мы што-то хочам навучыцца, то зноў жа мы павінны на сябе паглядзець, як гэта ў нас адгукаецца, падабаецца нам гэта ці не падабаецца. Там, я калі пачынала вывучаць астралогію, но она ў мяне проста шла вот як успаміны, яна вельмі лёгка мне ўваходзіла, і мне она реально вельмі падабалась і падабаецца да сённяшняга дня. Таксама хацела б адзначыць, што наша псіхіка – гэта наша агромная каштоўнасць, і яе трэба нам берагчы, таму што вельмі проста пашкодзіць сябе, а пасля рэабілітацыя і выпраўлення займае вельмі і вельмі шмат часу. І все наши инструменты, так званыя, наши эмоцыі, наши пачуцці, наш інтэлект, это все трэба берагчы, таму што гэта наша сапраўднае багацце, і гэта нам дае вельмі і вельмі шмат. У нас подкаст называется «Дочки-матки». И мы стараемся с Дашей увесь час знайсці сцежку, каб сшыць гэтую прорву паміж нашими пакаленнямі. То вось тое, што ты кажаш, мне зараз вельмі адазвалася, што, напэўна, моладзі, там, маладым дзяўчатам, можа, калі вось мы пра жаночую праграму кажам, ну, напэўна, можна было б са старэйшымі жанчынамі гэта абмяркоўваць. Там, і што маме снілася, і што там старэйшая калежанка, можа, думае абмеркаваць. Як ты думаеш, ці дапаможа выкарыстанне досведу старэйшых пакаленняў моладзі прайсці праз крызісы, у тым ліку крызісы самаідэнтыфікацыі, пошуку сябе і даверу да сабе? У гэтым плане мы павінны размаўляць паміж сабою, і гэта, напэўна, самае лепшае, што можа быць, гэта кантакты паміж старэйшым і малодшым пакаленнем. І вельмі важна размаўляць пра розныя і сны, паранармальныя здольнасці, перапытаваць і ў бабулі, і ў матулі. І гэта рэальна збліжае, таму што у першую чаргу гэта і генетычная сувязь, і гэта нашы здольнасці. Напрыклад, агромная каштоўнасць, калі род мае здольнасці да лекавання. Напрыклад, калі мы ўзгадаем сялянскія традыцыі, то былі роды, дзе, напрыклад, займаліся зборам зёлак. І варта пра гэтыя моманты таксама размаўляць, таму што мы не ведаем, калі ў нас гэта прачнецца. Можа рана, можа позна, але ведаць пра пэўныя родавыя здольнасці – гэта вельмі і вельмі важная інфармацыя, якая часам вельмі моцна ім дапамагае ў жыцці. І не трэба думаць, што мы так узялі, нарадзіліся, вот такія ўсе адчапіліся ад роду і не маем да яго дачынення. Не, мы з'яўляемся часткай гэтага роду, і мы таксама пэўныя здольнасці можам ад яго атрымліваць. І, канешне, варта гэта абмяркоўваць у сям'і, і зараз у гарадской культуры гэта менш развіта, такія абмеркаванні. А калі мы ўзгадаем сялянскае жыццё, то мы памятаем, што самы галоўны чалавек у вёсцы была шаптуха, да якой хадзілі, калі штосьці здарылася. А былі і іншыя, якія шкодзілі, пасля якіх трэба было ісці да шаптухі. І такія рэчы, як там забраць малако ў каровы і так далей, это вельмі такая распаўсюджаная з'ява. Аднак
Зараз гэта згубілася часам гэта інфармацыя, але важна памятаць, што нашы клеткі маюць памяць. І наша генетыка, яна перадаецца з пакалення ў пакаленне. І калі мы хочам зразумець сябе, то, канешне, нам вельмі важна зразумець і род, і яго магчымасці, і яго здольнасці. І вельмі важна пра гэта размаўляць і мець у гэтым паразуменне, таму што гэта будзе карысна як асобе малодшай, так асобе старэйшай, і гэта будзе толькі і выключна налажваць кантакты, таму што размова, яна робіць нас бліжэй, яна дае магчымасці высвятляць розныя сітуацыі і вырашаць розныя пытанні не канфліктным спосабам, а менавіта імкнуцца да ўзаемапаразумення. Дзякуй, Наташа. Вельмі натхняльнае заканчэнне нашай размовы. Насамрэч, вось гэта адзін са спосабаў сшыць пакаленчы разрыў паміж дочкамі і маткамі, паміж дзецьмі і бацькамі. Гэта, насамрэч, размаўляць пра сябе, пра свой род, і тое, што некалі зразумела мама, бабуля, тата, дзядуля ці яшчэ нейкія сваякі, напэўна, гэта можа стаць і інсайтам для развіцця сябе, для крытычнага мыслення, для таго, каб у мазгі нешта ўклалася апроч мільгатні, которая з дысплеяў на маладое пакаленне льецца. І для старэйшых гэта нагода падзяліцца, нагода адкрыць свае нейкія таямніцы. І я думаю, што вось ты нам зараз дапамагла зрабіць вялікі крок насустрач адна адной і наблізіць яшчэ больш пакаленні мамаў да пакалення дочак. Дзякуй, Наташа, табе. Вельмі шчыра ўдзячная, цікавая атрымалася размова.